Матчына мова. Матчына. Сёння нашая госця Ганна Доўнар, стаматолог і мама. У першым падкасце паразмаўляем пра досвед цяжарнасці і роду ў Беларусі і ў Англіі, пра лайфхакі актыўнай мамы, чэлленджы і радасці мацярынства, а таксама пра англійскую філасофію бацькоўства, пра тое, як Ганна прайшла базавы курс для тэніса, каб падтрымаць сына і гуляць з ім, нават калі ён адзін абыгрывае каманду мамы і таты. Пачынаем! У нас у гасцях Аня Доўнар. Аня, прывітанне. Усім прывітанне. Скажы, калі ласка, як лепш цябе прадставіць? Мяне можна прадставіць мамай, жонкай і стаматолагам. І проста хорошы чалавек. Дзякуй. Скажы, калі ласка, з каго складваецца сёння твая сям'я? Маленечкая наша сям'я складаецца з мяне, майго любімага мужа і 2 дзяцей, сына, дачка ў мяне. Ну, а вялізная сям'я у нас ёсць, канешне, бабулі, дзядулі, сваякі нашы. Я таксама лічу, што яны уносяць нейкую уклад, да, у нашу сям'ю таксама. Ну, таксама іх лічу часткай. Зараз вы жывеце ў Англіі, вы з Беларусі, але жывеце ў Англіі, і вось ваша вялікая сям'я, яны вось збольшага трошкі на дыстанцыі, але ўсё роўна так цікава, што ты з такой цеплынёй і значнасцю падкрэсліваеш вось іх ролю у вашым жыцці. Да, я ўвогуле прытрымліваюся той кропкі погляду, што гэта вельмі пажадана, каб у дзяцей былі не толькі мама з татай у жыцці, але ж і іншыя людзі, таму што яны ўсе прыўносяць нейкі свой вопыт, яны перадаюць вось гэты мудрасць пакаленняў, да. Ваш першы дзіцёнак, сын, нарадзіўся у якім годзе, нагадай, калі ласка? Ён нарадзіўся ў 2014 годзе. Мне тады было ўсё яшчэ 24 гады, калі нарадзіўся. Вось, а дачка нарадзілася 2,5 гады таму назад. У іх розніца вялікая дастаткова. А ў чым для цябе былі галоўныя адрозненні паміж гэтымі 2 цяжарнасцямі? Пачнем з цяжарнасцю. Пачнем з цяжарнасцю. Ну, па-першае, да, мая першая цяжарнасць праходзіла ў Беларусі. І я тады была маладой і наіўнай. Я хацела дзіця, але ж я лічу, што я не была падрыхтавана да станаўлення мамай. То есть, як мама, я не была гатовая да першага дзіцяці майго. У агульным свае адчуванні, мне здаецца, 2 цяжарнасці мне было даволі кепска ўвесь час, акрамя 2-го трыместра. Вось, таму што у меня быў таксікоз, і 3-й трыместр не вельмі адрозніваўся такой лёгкасцю быцця. Але ж другую цяжарнасць, я ўжо ведала, куды я іду, што мяне чакае. На гэта вельмі глядзіш так, нічога, гэта не вечна, ўсё будзе добра, такі пазітыўны настрой ўсё роўна ў цябе застаецца. Таму мне здаецца, што псіхалагічна да другой цяжарнасці, канешне, я была больш падрыхтаваная. Але фізіялагічна, калі мы кажам пра фізіялагічны погляд, канешне, гэта былі 2 розныя рэчы, бо нават зацяжарыць у 23 гады гэта не тое ж самае, што зацяжарыць у 33. Таму як бы не казалі, але ж вось трэба, канешне, рыхтавацца псіхалагічна, але фізіялагічныя гадзіннікі, як бы банальна гэта не гучала. На жаль, так мы склаліся, жанчыны, што вось не так лёгка гэта пасля 30-35 гадоў. Вось, і ў мяне таксама было. То есть у 23-24 гэта было значна легчэй, у 33, а 34 цяжэй. Фізіялагічна. Больш стомы, напрыклад? Больш стомы, і у цябе ўжо ёсць жыццё. Пасля 30 гадоў у цябе ёсць праца, сям'я, яна нікуды нам на паўзу не становіцца. У цябе ёсць ужо дзіцёнак старэйшы, да, і ты
як бы я і нарадзіла другога дзіцяці, і ў мяне жыццё не стала таксама на паўзу. Я там праз некалькі дзён ужо везла яго на заняткі некуды там, да, то есть, ну, як бы ў нас і працягвалася гэтае жыццё. Вось. І ты там таксама раніцай павінна ўстаць, пайсці і сабраць яго ў школу, да, і, канешне, вельмі дапамагае муж вось у гэтай першыя дні, але ж ну, ты як бы не можаш быць адданая ўжо толькі другому дзіцёнку, калі ў цябе ўжо ёсць другое жыццё, да, да гэтага існуе. А сам досвед родаў, наколькі ён быў для цябе розным з першым, з другім дзіцёнкам, і вось дзве розныя краіны, два розныя ўзросты такія таксама. Зноў жа закрану той погляд, што з першым маім дзіцёнкам мне трэба было рыхтавацца і станавіцца мамай ужо on-the-go, да, як кажуць англічане. У мяне не было ніякага вопыту, я не была гатовая да гэтага, і я і чытала нейкую літаратуру, але ж ніхто мне там не казаў, напрыклад, што я не буду спаць некалькі гадоў, да, или што грудное кармленне гэта увогуле новы вопыт, які да гэтага нельга ўвогуле падрыхтавацца нават, да, таму што адчуванні розныя, гэта нейкая новая функцыя твайго цела. Ну, як ты да гэтага падрыхтуешся? Ніяк да гэтага не падрыхтуешся. Вось, таму, канешне, такая была зялёная я мама з першым дзіцём. Другія роды ўжо ты як бы ведаеш, што ў канцы тунэля ёсць святло, ёсць жыццё, што гэта не назаўжды, што і спаць ты, канешне, аднойчы ўстань, пачнеш зноў. Неяк так, я думаю. А вось розніца нейкая паміж тым, як вядзецца цяжарнасць, як праходзяць роды вось у Беларусі і ў Англіі. Што ты заўважыла такога адметнага? Так, ну, у Беларусі, мне здаецца, у нас даволі добра ў Беларусі пабудавана сістэма скрынінга, да, пры цяжарнасці. Мне здаецца, у нас даволі высокі ўзровень падрыхтоўкі да родаў і вядзення цяжарнасці ў Беларусі. Сам працэс родаў, ну, я нараджала ў Беларусі дзіця сваё першае адна, да, то есть у мяне не было са мной разам мужа. І ну, я таксама ўсё ж такі сутыкнулася. Мне здавалася, што ой, ну, ўжо тут 21 стагоддзе, што мы ўжо такі прадвінутыя, усе прадвінутыя ў шпіталях і ўсё. Але ж я сутыкнулася тады з нейкімі там жартачкамі са стараны персанала, што ты тут две торбы привезла з сабой у роддом, калі трэба было ўсё адну кідаць, да, нейкія такія абсурдныя рэчы мне казалі. Да, неважныя. Я кажу, ну, я вось рыхтавалася так, як у вас на сайце напісана. Ой, Ленін там таксама на сайце пісаў. Нейкія такія жарты, якія ўвогуле як бы не жарты. Вось, а яны толькі ну, як прыніжаюць мяне, да, як жанчыну. І гэта пры тым, што я там у болі ў гэты час, што я рыхтуюся да спаткання са сваім першым дзіцёнкам. Гэта такі значны момант у маім жыцці. А мне тут, ну, як бы прыніжаюць мяне, і тут пра нейкія торбы мне расказваюць. Вось, таму, ну, вось гэтыя нюансы, канешне, такога ў Англіі не адбудзецца ніколі, канешне. Вось. У Англіі ўсю цяжарнасць цябе наблюдае не ўрач, а акушэрка. І таксама з ёй ты і нараджаеш дзіця. І доктар тут вызываецца толькі калі, ну, ёсць нейкія паказанні, нейкія цяжкасці ў родах. Вось. І акушэрка мяне ні разу там за ўсю цяжарнасць не паглядзела на спецыяльным крэсле, да? Ну, то есть тут яны мінімальна да цябе ўвогуле, яны цябе ніяк да цябе не дакранаюцца, яны вось мінімальна стараюцца нейкі там умешвацца ў тваю цяжарнасць. Вельмі такія абшырныя пытанні кожны раз, калі ты прыходзіш да акушэркі, табе задаюць
наконт нават калі ты толькі першы раз прыходзіш, у цябе, напрыклад, спытаюць: "А муж у вас там ці ваш партнёр, ён вам сваяк ці не?" І я такая думаю: "Ну што значыць сваяк ці не? Ну, тэхнічна ён мой сваяк, ён мой муж". І я толькі потым зразумела, што тут проста шмат блізкакроўных бракаў М. бывае. Вось, даволі блізкакроўных, і таму гэта такая вось такое вялізнае адрозненне, напрыклад, што ў нас, ну, увогуле ніхто нават і не падумае аб тым, што бракі, шлюбы могуць быць блізкародственныя, да. Самі другія роды, мне здаецца, мне больш спадабаліся здесь, тут вось у Англіі, бо я нараджала дзіцяці ў цёпленькай ванне, такая джакузі. Вось, і я адмовілася. Я вырашыла, што я не буду, толькі ўжо калі зусім мне будзе дрэнна, я не буду згаджацца ні на эпідуралку, ні на там нейкія другія віды бейсболу. І яны тут выпалі проста ў асадак, калі я ім сказала, што я буду нараджаць дзіця адна, што не будзе за мной нікога. Я даволі добра разумею, што жанчыны, ну, гэта цяжка, наражаць дзіця цяжка, і трэба дапамога нейкага блізкага чалавека побач. Але ж я такі чалавек, што вось мне неабходна гэты шлях прайсці самой. Неабходна як бы адчуваць унутраную моц, адчуваць унутраную сілу, што я на гэта спасобна сама, я магу гэта зрабіць. І ў англійскай мове ёсць такое добрае слово empowered. Мгм. I feel empowered, да? Вось. І таму, калі я ім тут сказала, што я буду нараджаць адна, яны мне кожны раз пыталіся: "Ну, вы ўпэўнены? Можа, ўсё ж такі вось муж прыедзе?" Я говорю: я буду адна". Вось. Ну, ён, канешне ж, адразу прыехаў, калі нарадзілася дачка, і быў са мной тут ноч у шпіталі, дапамагаў. Але да, я думаю, што я была проста як дыназаўр нейкі для іх усіх. А першыя роды гэта таксама быў твой выбар, таму што ты хацела так жа сама адна. Да, таксама быў выбар, хаця ў нас таксама ёсць такая мажлівасць зараз. Але ж я вырашыла не. Я проста лічу таксама, што гэта яшчэ і даволі такі інтымны працэс, глыбока такі intimate, да, таксама ёсць. Прабач за гэты, проста я на беларускай мове не размаўляю шмат, а на англійскай размаўляю, таму ўжо як ёсць, выбачайце. І я вырашыла, што буду адна, давяраюся персаналу, і таксама прайшла гэты шлях. Гэта гучыць такі як шлях воіна. Шлях воіна, шлях героя. А першыя роды ў цябе таксама атрымаліся без эпідуралкі ці з? Без эпідуралкі, але ж паколькі была стымуляцыя, то не абышлося без наркатычных аналітыкаў. І думаю, што яно трохі, канешне, спрыяла. То есть быў такі абезбольваючы эфект, але ж я да сягоднішняга дня і чытала і стацці навуковыя, і артыкулы розных паважаных асацыяцый на гэту тэму. Здаецца, што няма ніякіх сувязяў там пра нейкае негатыўны ўплыў, але ж я вырашыла, што як бы я вельмі сябе странна адчувала у гэты момант, у гэты працэс. І ўсё ж такі лічу, што можа быць гэта не так добра, і можа толькі вось арганік па магчымасці. А колькі ў цябе доўжыліся першыя і другія роды? Я лічу, што першыя і другія ў мяне былі даволі хуткія роды. Першыя ў мяне былі гадзін 10, напэўна, недзе так, а другія, можа, 6. Пры гэтым я ўжо адчувала, што пачынаецца, але ж у мяне тут ёсць яшчэ справы, трэба тут яшчэ абед прыгатаваць. Так, трэба пайсці хутенька прыгатаваць абед. Я пайшла, там прыгатавала абед, мы паелі.
мне ўжо там карачылася я ўжо, але ж трэба ж, каб сілы былі. Хаця кажуць, што не трэба есці перад родамі, але мне патрэбны сілы. Таму я пайшла там яшчэ сабрала суніцы ў сваім садку, там усё зрабіла, так усё ў мяне добра, ну ўсё, можна ехаць. Вось. І прыехала, і там амаль ужо адразу ўсё было вельмі хуценька, ужо была ванна, і праз некаторы час ужо нарадзілася дачка. Ванна это, да, звучыць, канечне, гучыць як такая мара трошкі. А чым адрозніваецца гэты момант пасля родаў? Напрыклад, вось у Францыі, да, вельмі шмат кажуць пра гэтую залатую гадзіну, калі адразу пасля родаў дзіцёнка кладуць да мамы, калі гэта былі такія як это натуральныя роды, калі гэта кесаравы, то часта тады аддаюць тату, пакуль там маме робяць неабходныя працэдуры і гэтак далей. Таксама стараюцца хутка пакласці і як бы даць такі кантакт вось маме і дзіцёнку. Як гэта адбывалася для цябе ў Беларусі і ў Англіі? Ну вось, да, дзякуй, што ты пра гэта нагадала. Таму што я зараз вось успомніла, што першы вопыт не быў вельмі пазітыўны на гэты конт. Сына мне амаль што не далі адразу. Ну так, казалі і некуды панеслі. Ён быў трохі жоўты, і там яму трэба было ляжаць пад лямпамі. І я вось да гэтых дзён перажываю, што гэты ён вось на мне трошкі скін ту скін, вось гэтага кантакта не адбылося ў нас першага. Вось. Ну, я ўсё роўна, канешне, карміла грудзямі да года абодвух сваіх дзяцей. Але ж да, вось я лічу, што гэты недахоп быў, ну, можа гэта былі паказанні такія медыцынскія, да? Ну, так вось проста атрымалася. Але ж тут, да, тут ужо ў Англіі другі раз, да, дзіцёнка табе прям кладуць сюды, і як бы ты можаш правесці гэты час з ёй. І гэта, канешне, незабыўныя моманты. І пасля не забіраюць наогул таксама, да, у Англіі? Дзіцёнка, то бок табе аддаюць адразу? Не забіраюць. Нават у мяне была такая даволі вялізная страта крыві, але ж усё роўна яна была каля мяне, нават у вазочку можна было яе ўзяць, калі ты хочаш, да, калі у цябе ёсць сілы трымаць. Вось, да. А цікава па ўмовах вось у роддоме, наколькі таксама адрозніваюцца, і як ты сябе адчувала і ў Беларусі, і ў Англіі? І колькі дзён ты правяла і вось пасля з першым дзіцёнкам, з другім, і як табе там было? Ну, з першым была, мне здаецца, стандартна 3-4 дні. Ну, умовы былі даволі добрыя. Я памятаю, што ў мяне была платная палата, і як бы даволі добра, але ж персанал амаль там як бы у іх няма часу. То есть яны прыходзяць зрабіць нейкія свае справы, паглядзець сябе, паглядзець дзіця і пабеглі далей. У мяне было шмат пытанняў, я не спала гэтыя 3 дні. У мяне было шмат пытанняў, што рабіць з грудным кармленнем, а чаго ён крычыць, а што з маім малаком, і дзе яно. Да? І не было ні ў каго часу на тое, каб стаяць тут мне і ўсё гэта тлумачыць. Тут наадварот. Да цябе, мне здаецца, прыходзяць нават залішнюю колькасць разоў, таму што мы заставаліся на ноч. Звычайна яны цябе ўжо адпускаюць да хаты праз некалькі гадзін, але паколькі значным часткам я страціла крыві шмат, яны нас ставілі яшчэ на дзень, ну там дзень і ноч атрымалася. Вось, і усю ноч да цябе нехта падыходзіць, нешта ўсё мераюць, нешта там нейкія анкеты, і ўсё яны адмячаюць. Я думаю, дайце паспаць, потом гадзінку. Вось, ну тут занадта. І потым да цябе яшчэ недзе каля месяцу нейкія дні прыходзіць як бы патранажная медсястра, і ўжо ты ў яе можаш спытаць усе свае пытанні, яна дапамагае наладзіць кармленне. Ну, на ўсе твае пытанні, ўсё, што цябе не атрымоўваецца, тут, канешне, ты гэтыя ўсе пытанні з ёй вырашаеш. Это больш такое ўжо індывідуальнае суправаджэнне. Да.
А ты казала спачатку, што да нараджэння першага сына ты не была гатовая да таго, каб стаць мамай. А што ты маеш на ўвазе пад гэтым? Як бы ты хацела падрыхтавацца, што трэба было б ведаць? Ці, напрыклад, калі б да цябе прыйшла нейкая зусім маладая сяброўка, якой столькі ж год, як табе было тады, як бы ты ёй параіла падрыхтавацца? Ну, ты ведаеш, я зараз, калі бачу маладых сябровак цяжарных, я заўсёды думаю, а ці казаць ім вось ўсё гэта, што наперадзе, ці можа, ну, хай яны ўжо ходзяць у гэтых сваіх ружовых акулярах, у марах такіх. Карацей, я думаю, што мая рэальнасць рэзка перастала супадаць з маім уяўленнем пра бацькоўства. Вось гэты досвед, да, што мне даўся вельмі цяжка. Мяне ніхто не рыхтаваў, не казаў, што я не буду спаць не фрагментарным сном некалькі год. Мне казалі, дзіця будзе спаць, і ты будзеш спаць. Дзіця будзе першыя месяцы жыцця спаць амаль увесь час, і ты будзеш адпачываць таксама, восстанавливацца. На справе ўсё апынулася зусім інакш. Бо аказалася, што мне трэба тут як планаваць свае паходы ў душ, свае паходы ў прыбіральню нават, і што як бы дзіця не спіць 20 гадзін на суткі, не, і што не спіць дзіця, бывае там 3-4 гадзіны запар не спіць, а прачынаецца кожную гадзіну. І калі гэта доўжыцца не некалькі дзён, а некалькі тыдняў, месяцаў, то гэта, канешне, цяжка, таму што ты не функцыяніруеш, ты не можаш займацца як бы сваім жыццём, да? Ты заўжды прыкаваны, ты ў добраахвотным рабстве знаходзішся ў дзіцяці. Вось. І я, канешне, не кажу, што можа, гэта проста мой такі вопыт, бо ў мяне таксама ёсць прыклады тут і мясцовых сем'яў, якія кажуць, у нас тут дзіцёнку з 3 месяцаў, ён спіць з 8 до 8, ніякіх праблем у нас няма. Аб чым ты ўвогуле кажаш? Таму, як бы ёсць розныя дзеці. Ёсць розныя дзеці, і таму вопыт бацькоўства ва ўсіх сем'ях розны. У мяне ж вось такі быў вопыт, разумееш? І потым грудное кармленне, да, таксама. Мне ніхто як бы не казаў, што вось гэта будзе так, што мне будуць балець грудзі 2 месяцы. Да проста да слёз, што мне будзе балець жывот, таму што матка скарачаецца. Stretching, да? І гэта як схваткі, вось як як схваткі, што табе трэба, гэта добра, што ў мяне была дапамога, і вось калі нехта да мяне там прыйдзе і спытае, якую параду я магу даць, я магу сказаць, што галоўнае шукайце дапамогу, гэта могуць быць вашы бацькі, нейкія, няня, можа быць, да? Але ж вам трэба неяк восстанавіцца, неяк трэба прыйсці ў свой рэсурс, каб быць лепшай мамай для вашага дзіцяці. Таму проста трэба разумець, што будзе складана, і вам дапамога адназначна будзе патрабавацца. І вось наколькі гэтыя веды табе дапамаглі ў падрыхтоўцы да другога дзіцёнка і пасля таго, як яна нарадзілася? У мяне не было ружовых акуляраў у другой цяжарнасці, і мы ўжо неяк планавалі, што мы зараз жывем адны, у нас няма бацькоў побач, як бы ўвогуле няма тут нейкай нават беларускай дыяспоры, там, дзе мы жывем. Таму мы адразу ведалі, што нам прыйдзецца шукаць нейкую дапамогу ў выглядзе няні, да, адразу праз некалькі месяцаў. Таму я думаю, што яна ў нас, наколькі я памятаю, мы знайшлі няню на некалькі гадзін у дзень, не кожны дзень, недзе калі дачцэ споўнілася 6 і 7 месяцаў, недзе так. То есть гэта быў як бы план, да, што вось нам трэба будзе так рабіць. Ніякіх там я не планавала ніякай іншай працы. Я не планавала ў першыя 6 месяцаў жыцця з другім дзіцёнкам.
Хаця у мяне вельмі такі бізі лайфстайл заўжды, і з другім дзіцёнкам мне прыйшоўся на час іспытаў маіх стаматалагічных у Англіі. І я ўсё роўна, калі там з ёй ляжыш, ты нешта там ўсё роўна чытаеш стаматалогію, нейкія падручнікі, нешта там усё ў інтэрнэце нешта чытаеш, але ж як ёсць, як ёсць. Слухай, дарэчы, ты кажаш пра гэта, і вось шмат я чула такое «О, мамі brain», это такі, што мозг жанчыны працуе не так добра пасля таго, як яна нарадзіць і так далей, а мне падалося наабарот, што ты вельмі мабілізаваны і што той час, які ў цябе ёсць, калі ты хочаш яго выкарыстаць, там, не ведаю, папрацаваць, ці там нешта пачытаць, што ты супер сканцэнтраваны і што ты вучишься канцэнтравацца ў вельмі кароткі час, і вельмі глыбока, да, пагнацца нават калі у цябе ёсць толькі 10 хвілін, каб нешта гэта пачытаць, а вось, канешне, стома, якая ўзнікае праз тое, што не хапае сну, яна ўплывае, да, але вось цікава, якія твае думкі на гэты конт, вось пра гэты міф пра мама brain. Я думаю, што гэта можа быць і міф. Тут зноў жа такі мама brain, гэта, напэўна, з-за недасыпу, да? З-за таго, што мамы ператомленыя даглядам 24 гадзіны, 7 дней на тыдзень за маленькім новым чалавекам. Увогуле, я лічу, што мацярынства дае чалавеку велізарны жыццёвы досвед. Гэта не значыць, што без нараджэння дзяцей нельга атрымаць гэты досвед, проста мацярынства дае яго хутка. Гэта як з галавой у верці, як ведаеш халодны дождж на цябе ўплывае. Дзякуючы мацярынству я па-сапраўднаму навучылася эфектыўнасці і тайм-менеджменту. Вось тое, што ты кажаш, што калі ў цябе ёсць гадзіна, ты гэтую гадзіну патраціш з вялікай карысцю. І гэта, мне здаецца, не толькі ў попыце у хатнім, але ж і ў прафесійным плане. Я думаю, магу сказаць, прызнацца, што для таго, як я ўвогуле стала мамай, я ў многіх рэчах была такая крыху марудная, такі слоўпок, да? І любіла паглыбляцца ў дзеянне і вось доўга нешта ўсё разжоўваць. А цяпер жа не толькі я, але я вось гляджу і на сваіх сябровак, у якіх па некалькі дзяцей, і проста захапляюся імі, бо у доме ўсё ладзіцца, яны такія спрытныя, усё у іх проста атрымоўваецца вось хуценька, яны такія мульцізадачныя. Гэта вялізны жыццёвы вопыт, так? Гэта дае мацярынства. І яшчэ не ведаю, як гэта працуе, але у мяне як быццам бы лепш стала развівацца буйная і мелкая маторыка. Цікава. І да, я не ведаю, зноў жа. Проста вось раней у мяне шмат часу там магло прайсці, каб адпаліраваць нейкі навык. Нават у прафесійнай сваёй дзейнасці, да? То есть зараз я там рыхтавалася да экзамену некалькі гадоў назад, піліла зубы ў сваім гаражы, і мне, напрыклад, трэба было адпаліраваць навыкі па прапрыванні зубоў пад нейкую артапедычную канструкцыю. І я ведаю, што мне трэба за мінімальны час асвоіць новы навык, да? І вось яно неяк самой атрымліваецца. То есть я вось за гэты мінімальны час у мяне атрымоўваюцца такія шыкоўныя працы проста. І ва ўсім так, ва ўсім ты становішся такім хуткім, спрытным, вырашаеш пытанні хутчэй, да? Таму што няма часу, каб нешта размусоліваць. Трэба вось, дарослыя пытанні, трэба вучыцца прымаць рашэнні хутка. Але гэта, напэўна, ўплывае на стомленасць, таму што, я думаю, гэта такі перманентны alertness state, да? Што ты заўсёды такі гатовы, да? Вырашаць пытанні, нешта хутка рабіць, падхапіць, да? І на стому, я думаю, гэта таксама ўплывае. Гэта перманентны стрэс, так і ёсць, і таму вельмі важна бегаючы ў гэтым поле, знаходзіць час на тое, каб воспаўняць свой рэсурс унутраны. І гэта можа быць для кагосьці там проста паспаць, схадзіць у спортзал, падумаць, пачытаць нешта пра мастацтва, схадзіць у музей. Карацей, гэты рэсурс, ён табе потым дае энергію на тое, каб ісці і далей
працаваць мамай, працаваць там жонкай і на працу таксама хадзіць. Вось я нядаўна вырашыла, ну, не нядаўна, я гэта ўжо даўно спланавала, канешне, але ж я вырашыла, што я ўжо некалькіх гадоў не сплю нармальна і мне трэба вось тыдзень паспаць хаця бы добра і пераключыцца ўвогуле ад усяго. І я сказала, што так, мама павінна правесці час адна. І паехала адна, ездзіла ў Еўропу, да, і трохі там паспала проста ў гатэлі, пагуляла з сяброўкамі, вось, і полностью моя внутренняя батарейка Мгм. полностью меня восстановилась до 100%. Я вернулася наполненной, ресурсной мамой, готовой вытрымліваць кожнадневныя челленджи. Вось. Класная парада. І я хацела цябе спытацца, што змянілася ў тваім жыцці са з'яўленнем дзяцей. Мне падалося, што ты пра гэта шмат уже і так сказала, і такое ўражанне, быццам бы змянілася ўсё. А змянілася ўсё. На самой справе жыццё ўжо ніколі не будзе як раней. У сем'ях, дзе іх не было, і вось яны паявіліся, ўжо не будзе ніколі такога жыцця ў вас. І адносіны ў шлюбе змяняюцца са з'яўленнем дзяцей, з'яўляюцца новыя дадатковыя ролі ў бацькоў. І для многіх сем'яў, для партнёраў гэта вялізнае выпрабаванне. Таму і вас увогуле ўжо больш становіцца. У вас появляецца адказнасць вялізная за новых людзей, якіх вы нараджаеце. Ну і канешне, чэлленджы ёсць, да, у гэтым, і свае радасці ёсць. Чэлленджы для мяне гэта хворыя дзеці, па-першае, да, гэта цяжка, калі дзеці хварэюць, і гэта цяжка і глядзець на гэтых бедненькіх, няшчасненькіх дзяцей, і гэта цяжка і з эканамічнага погляду, што ў цябе ты павінен несці на працу, да, нешта рэзка мяняць, усе твае планы рушацца. Зноў жа такі, не спаць гадамі, не належаць сябе, не мець магчымасці папоўніць рэсурс, калі гэта неабходна, да, і там калі, напрыклад, я сама хварэю, я патрэбна сваім дзецям, або я стомленая прыходжу з працы, і ў мяне няма рэсурсу ісці і кніжку чытаць ці іграць у ралевыя ігры з дачкой. І просто бываюць моманты, і я, як тая Скарлетт О'Хара, я кажу сабе, так, я пачуся пра гэта пазней, ці вось я вельмі стамілася, і мне там хочацца паплакаць, і я такая, так, я выплачу пазней. Цяпер у мяне няма часу, цяпер мне трэба нешта зрабіць для дзяцей, дамашку праверыць, яшчэ што-то. Вось. Але ж мы ўсё як бы пра цяжкасці размаўляем, але ж ёсць шмат і радасці, так? І радасці гэта велізарны асабісты рост, Да. які даюць дзеці, магчымасць падзяляць з імі шчаслівыя моманты жыцця. І гэта на самой справе як бы ўзаемазвязана. Вось прывяду прыклад. Мне давялося прайсці базавы курс па тэнісе, бо мой сын займаецца тэнісам, і каб мне хоць крыху разбірацца ў гэтым спорце, я пашла вучыцца граць. І вось, да, я ўжо як бы умею граць. І гэта вельмі прыемна бачыць, як сын расплываецца ў смерці, калі ён у адзіночку абыгрывае нас мужам. Да? Вы паддаецеся? Гэта просто... Не, мы не паддаемся, мы просто дрэнна гуляем. Мы не паддаемся, мы просто do our best. Вот. І, канешне, вось дачкой мне, я замілоўваюся тым, як яна, напрыклад, танцуе, спявае, гуляе на музычных інструментах на нашых музыкальных занятках, напрыклад, да? І потым яна бубніць сабе гэтыя песенькі пад нос, калі яна у цябе пад бокам засынае. Гэта ж такія моманты жыцця, якія ты... Гэта цяжка мець испытаць, калі ў цябе няма дзяцей. Гэта вось падзяляць такія моманты, бачыць свет праз іх вачыма, да? Яшчэ ёсць такі момант, я вспомнила, што гэта вось дзеці даюць асэнсаванне таго, што ты як бы не адзін, што ў цябе ёсць
што мы ёсць у аднаго, што ў цябе ёсць чалавек, якога ты будзеш заўжды любіць, што бы ні здарылася. І я веру ў тое, што ён таксама, я буду у гэтага чалавека, нават калі ён вырасце, будзе жыць на іншым кантыненце ці там іншым нейкай часткі зямнога шара. Мне здаецца, што гэтае асэнсаванне таго, што ўсё цябе такая сям'я з некалькіх чалавек, і вы шарыце любоў, каханне. Гэта дапамагае перажываць цяжкія моманты жыцця, напрыклад, ковід ці эміграцыя. Эміграцыя, мне здаецца, вельмі проста мой якар, якар і дзеці. Так, гэта ты адказала на маё наступнае пытанне, якое было мне пра челленджы і галоўныя радасці бацькоўства, так арганічна атрымалася. І так, вельмі добра, таму што хочацца паразмаўляць, канешне, і пра складанасці, таму што гэта, калі мы размаўляем пра складанасці бацькоўства з іншымі бацькамі, мы адчуваем, што мы не адны, і гэта дае таксама нейкую падтрымку і моц трымацца, і часам там недзе нейкую усмешку і так далей, але і радасці таксама. Я думаю, што я цябе слухала і сама усміхалася. Ведаеш, яшчэ ты як бы не старэеш і не адстаеш ад жыцця. Ты як бы застаешся на хвалі застаешся, да? Я зараз скончыла пачатковую школу, і зараз пайшла ў сярэднюю. Але ж трэба рабіць дамашку. У нас не здаюцца амаль што дамашку, трошкі там робім, канешне. Але ж я ўсё роўна стараюся быць такім мамай, якая глядзіць, што там, як навучаецца мой сын. І ўсё роўна я, напрыклад, зараз чытала з ім «Скотны двор» Оруэлла, да? І ў мяне ёсць чалавек, з якім я магу нешта такое ўжо абмяркоўваць, больш складанае нават. Я не ўпэўнена, што ў свае 11 год, калі я была 11-летняй, я так могла б асэнсаваць, правесці такі аналіз, як можа гэта мой сын зараз. І гэта, канешне, таксама такое задавальненне дае табе, што ты бачыш як бы лепшую версію сябе у адпаведным узросце. Я ў яго пытаюся, там, напрыклад, сын, а містер Пінклінгтон, гэта алегорыя на што? И он таки, мам, что ты не знаешь? Это на капиталистичный Захад алегория. Я думаю, окей. Як бы я не ведаю. Ты ведаеш, што ў 11 год ён у нейкіх рэчах вельмі, мне здаецца, такі глыбокі і дарослы нават, у нейкіх рэчах. І гэта прыемна. Гэта прыемна, што ты нарадзіў некага чалавека, які расце і становіцца лепшым нават за цябе. І ёсць вера ў тое, што ён як бы вырасціць і мір будзе змяняць у лепшы бок. Так. Паштоўка з Беларусі. Вітаем матуль, татаў, бабуль, дзядуляў і, канешне, нашых вельмі важных слухачоў, дзяцей. Вы адкрылі паштоўку з Беларусі, рубрыку, якая не мае межаў. Тут нашыя госці малююць словамі дарагія іх сэрцу месцы. Кожны выпуск – гэта новы адрас, новая гісторыя і новае цяпло. А калі ў вас ёсць свая гісторыя пра нейкае асаблівае месца ў Беларусі, абавязкова дасылайце яе нам. Давайце збіраць і ствараць аўдыёпаштоўкі з Беларусі разам. Пачынаем! Сёння адкрываем паштоўку з Беларусі ад акторкі, аўдыёвыдаўцы і мамы Крысціны Дробыш. Адпраўляемся разам з Крысцінай у Купалаўскі тэатр. Купалаўскі, канешне, это заўсёды суперцёплыя ўспаміны. Гэта сквер. Па-першае, сам будынак. Я дужа раю туды прагуляцца летам, увесну, калі гэты вялізны сквер, там ёсць дрэвы, якія вельмі шмат гадоў там ужо растуць. І гэтая веранда тэатра,
калісьці, я не ведаю, ці цяпер там адбываліся вечары танга. Калі наступаў вечар, уключалася музыка, клалі паркет, і людзі танцевалі танга. І это было супер прыгожа. І ты сядзіш у скверы, у цябе гукі танга, прыгожа там танцуюць людзі. Там прыемна пахне, часам пахне заводам «Крышталь» і камунаркай, а часам пахне дрэвамі. Фонтан. Это было маё проста адно з месцаў сілы. Лавачка, ведаеце, якая, калі стаяць спінай да праспекта, яна трошкі управа ад фонтана. Вось. Я звычайна брала каву, сядала, глядзела на фонтан, на гэтых жабак, якія там з'явіліся. Не тое, каб сильно даўно, яны гістарычныя, яны там былі даўно, пасля адной з рэканструкцый тых жабак прыбралі, а потым вярнулі на месца. Вось. Паглядзець у фонтан, папіць кавы, паслухаць ваду і танга. Абысці тэатр з іншага боку, паглядзець, што там, успомніць альбо расказаць сабе, чаму паўстала вот эта каса тэатра, што раней яна была прыбіральняй. Чытаць гісторыю, чаму гэта прыбіральня была так падобная да тэатра і іншых будынкаў. За гэтым стаіць некалькі тэорый, чаму так адбылося. Вось, успомніць, што гэта была гарадская прыбіральня. Вось, абысці тэатр з усіх бакоў, паглядзець там на месца, куды заязджаюць фуры, каб завозіць дэкарацыі. Калі стаяць тварам да ўваходу, то злева ёсць заезд, і там такі здаравенныя ёсць вароты. Вось туды заязджаюць цэлыя фуры, каб разгружаць і загружаць дэкарацыі. І дзесьці ёсць акенка над уваходам, якім я ведаю, што і дагэтуль гарыць святло, это была моя грымёрка. Вось, якой я глядзела на гэты свет, абуралася гучным канцэртам, якія перашкаджалі мне спаць, калі я рыхтавалася да ролі. І там праходзіла цэлае жыццё. Вось, таму, калі хтосьці зможа прагуляцца, адчуць эту атмасферку, пажадана, каб было сонца, і ўжо так пасля 5 вечара, вось, то дзесьці адзін чалавек немножечко взгруснёт на тым канцы, але будзе ведаць, што хтосьці адчуў тое самае. Я хотела тебе запытацца яшчэ пра вось такія адрозненні ў Беларусі і ў Англіі. Можа быць, было нешта, што было для цябе, было і ёсць незвычайным ці цікавым такім у англійскім стаўленні да вядзення цяжарнасці роду постпартуму і таксама вось да дэкрэту, да садку, да школы. У цябе такі багаты досвед, бо у тваіх дзяцей такі розны ўзрост. Вось, наогул, вось, пра сам канцэпт бацькоўства, можа быць, нешта, што табе падалося цікавым ці незвычайным. Ну, мне даволі падабаецца, што тут многія бацькі прытрымліваюцца такой канцэпцыі gentle parenting, і гэта як бы і добрая рэч, і можа быць, ёсць нейкія мінусы ў ёй. Зараз раскажу, што маю на ўвазе. Мне даволі-такі падабаецца, што яны не стараюцца не траўматызаваць сваіх дзяцей іншы раз, да? Што яны вось умеюць неяк нават размаўляць са сваімі дзецьмі такім вось не грубым, да? А такім вось падыход не ведаю. Можа, яны таксама кніжкі нейкія чытаюць, як з дзецьмі трэба ўвогуле сябе паводзіць і як там трэба рэагіраваць на розныя рэчы. Але ж мне даволі падабаецца, што ёсць у іх ва ўсіх ёсць нейкая трываласць і ёсць такая цярплівасць, цярпенне ёсць для дзяцей. Вось. Розныя, канешне, ёсць сем'і, тут таксама з розных слаёў насельніцтва, да? Але ж вось калі мы нейкі сярэдні там клас бярэм, то я наблюдаю, што яны даволі такі мякка ставляцца да сваіх дзяцей, што яны дазваляюць ім быць дзецьмі, атрымоўваць ад гэтага have fun, атрымоўваць задавальненне, да, кожны дзень. Што яны многія ўсё ж такі там нават кожны дзень там кніжкі чытаюць, знаходзіць гэтыя некалькі там хвілін, каб правесці час з сваімі дзецьмі. Вось. Рэч, якая я тут лічу, што можа быць і нават перабольшваюць у нейкай ступені з гэтым gentle parenting, у тым накірунку, што няма амаль адсутнічае пазітыўны стрэс, да, такі станоўчы стресс, да, што я ўсё ж такі лічу, што дзецям, каб развівацца і каб жыць потым у
у свеце у свеце такім нестабільным, такім палохаючым, у якім мы жывем зараз, што можа быць вось перабольшваюць gentle parenting, можа быць трэба ўсё ж такі напрыклад адзнакі да, ў школе вось мой сын учыцца ў 7 класе, я да сих пор 7 гадоў вучуся ў школе, да, нават 8, і да сих пор, да гэткіх пор у яго няма адзнак у школе, і ты як бы не ведаеш, на якім ён узроўні ведае той ці іншы прадмет, што трэба падцянуць. Можа быць, мы не будзем ужо так турбавацца пра тое, што яны там будуць грусціць, атрымаўшы нейкую там адзнаку недобрую, да? А можа ўсё ж такі здаровыя фідбэк нейкі трэба атрымоўваць, да? Ці можа быць нейкія спаборніцтвы трэба таксама, можа быць трэба ўсё ж такі не толькі займацца нейкім спортам ці там танцамі ці яшчэ нечым for fun, да? Можа быць трэба ўсё ж такі як бы вучыць дзяцей, што трэба і напрагацца і нешта ўсё ж такі працаваць у гэтым накірунку, а не проста там расслабляцца. Бо станоўчы стрэс, ён жа ж усе гэтыя рэчы яны развіваюць дзіцячую самастойнасць, незалежнасць. Яны падтрымліваюць дзяцей у спробах новага таксама, да? Ім трэба нешта таксама трэба сабе расці. Вось. А калі толькі ты ўсе гады тут гладзіш па галоўкі, а потом рэзка твой дзіцёнак такі пешчаны падае у свет, у якім мы зараз жывем, то гэта будзе нават яшчэ большы стрэс для яго. Гэта мой погляд. Вось. І я проста бачу, што як бы вось надта ж некаторыя тут ласкаюць сваіх дзяцей, мне здаецца, пестуюць шмат. Цікава, я вось пакуль ты казала, я думаю, наколькі ў нас гэта такое адбітак, напрыклад, нашай адукацыі, нашага дзяцінства, того, што там для нашых бацькоў это было яшчэ больш, можа быць, нейкай такой строгасці, там для пакаленняў раней яшчэ там больш жорсткасці, ці гэта вось цікава сапраўды параўноўваць такія падыходы, і, напэўна, адказ, ён у нейкім балансе, так, каб было шмат там для дзіцёнка гэтай пяшчоты і любові, каб ён разумеў, што яго там любяць, што б не адбылося, і будуць яго падтрымліваць, але што таксама ў жыцці ёсць нейкае выпрабаванне, хаця б з нейкага ўзросту. Хаця гэта выпрабаванне з'яўляецца вельмі рана, таму што вельмі ж рана дзеці пачынаюць даведацца пра тое, што існуюць розныя эмоцыі, што ты можаш адчуваць фрустрацыю, таму што ты хацеў цукерку, а мама не дала цукерку, і там ты пачысціў зубы, там і не можаш яе ўзяць адразу, карацей, такія вось розныя дзіцячыя трагедыі. І з якімі трэба неяк вучыцца спраўляцца з гэтымі эмоцыямі і перажываць іх, таму што інакш, да, сапраўды можа быць складана пасля ў дарослым жыцці, напэўна. Вось гэта мы з тобой пагаварылі пра падыходы да бацькоўства, да, якія тут і ў нас, у нашых з постсавецкага прастранства, да, скажам так, падыходы. Яшчэ проста хацела сказаць пра тое, што да сих пор я не магу прывыкнуць, як увогуле у іх там пабудавана руціна, да? Як яны стараюцца рана класці сваіх дзяцей спаць, там у 7-8 гадзін вечары, як яны не адзяваюць сваіх дзяцей шмат вопратак. І голыя дзеці мяне да сих пор проста уражваюць дагэтуль. Гэтыя шорты ўзімку, гэтыя голыя ногі ў балетках, гэта тое, да чаго я ніяк не магу звыкнуцца з гэтым. Гэта цяжка. Малышы там да года без шапак, калі холадна і ветрана. Не ведаю. Як бы закаляюцца, можа быць. Але ж мне таксама, як выхадцу з постсавка, гэта цяжка такое вось наблюдаць. І я сваіх дзяцей як бы ўсё яшчэ трошкі кутаю, старэйшага ўжо не так, ён ўжо брытанівся, ўжо амаль што не прымаецца таксама. Вось. Ежа таксама тут, мне здаецца, яна як бы больш простая, яны так не замарачваюцца, яны не выгатоўваюць супы кожны дзень ці там кожны іншы дзень. Яны так
Усё як бы простенька так. Можна там бабы зрабіць хуценька з хлебам паесці, ну і добра. Ці там фішфінгерс дастаць з маразілкі і хуценька іх прыгатаваць. Вось не заўжды там усё павінна быць свеженька толькі прыгатаванае на пару там і так далей, да. То есть у гэтым стане ніхто не замарачваецца, ніхто не замарачваецца таксама чысціць адзежу і абутак кожны дзень, ці заплятаць валасы дзяўчынкам. Некаторыя ходзяць так з нейкімі там плямамі ўжо. Ну я разумею, што проста гэта эканоміць рэсурсы, да, бацькоўскія. Ім прасцей. Канешне, мне таксама і прасцей, да. Просто прасцей там. Забылі прасушыць абутак тут у нас даволі такі клімат мокры, заўжды сыра. Трэба ўсё ж такі, я лічу, неяк рыхтавацца да наступнага дня. Ён такі: ну ладно, мокрае паліто, мокрае абутак. Нічога, гэта добра для імунітэту. Гэта будзе буст такі даваць, закалка. Вось. І сон таксама, да, вось руціна, значыцца, палажыць раней спаць дзіцёнка, каб самой имець магчымасць некалькі гадзін увечары зрабіць нейкія свае справы, каб ніхто табе не перашкаджаў. І чамусьці яны спяць, і вось спяць таксама. Напрыклад, з 8 до 7. Я не ведаю, як яны спяць з 8 до 7, бо мае дзеці ніколі не спалі з 8 до 7. І ўсё гэта так як бы лёгка. Так яны прывучаюць дзяцей таксама спаць самім, калі маленечкі, такія немаўляткі па некалькі месяцаў адразу пачынаюць плакаць, адразу да іх не бягуць, як бы прывучаюць, што ты там можаш трошкі паплакаць, як бы сам заснуць павінен, не трэба табе як нейкі кастыль, каб ты тут кожны раз засыпаў сам. Вось. І я ведаю, што некаторых сем'ях яны прытрымліваюцца вось гэтых метадаў, калі ты ўвогуле як бы не ходзіш да дзіцяці ноччу, што ён як бы, так, можаш яму там нешта сказаць, вось, і потым ісці як бы спаць. І праз некалькі месяцаў гэтыя дзеці як бы пачынаюць спаць. Не ведаю, можа гэта ў гэтым нешта ёсць, ёсць жа такі метад, да? Але ж для мяне гэта ўсё жорстка. Гэта спрэчныя метады, бо было шмат даследаванняў пра тое, што дзеці пачынаюць спаць такім чынам, таму што яны ведаюць, што ніхто да іх не прыйдзе. І тут я кажу гэта без асуджэння, таму што калі, напрыклад, у мамы ці у таты больш няма ніякага рэсурсу, ты валішся з ног, то тут таксама ёсць такі выбар, што рабіць, да, бок там падымацца это кожныя там паўгадзіны ці гадзіну, ці там ці хапае рэсурсу, то бок трэба паклапаціцца таксама і пра сябе, каб быў рэсурс все ж такі займацца дзіцёнкам, але да, мне таксама падаецца жорсткімі гэтыя трэнінгі сну. І вось, напрыклад, у Францыі ёсць там некалькі школаў такіх, якія вельмі спрачаюцца паміж сабой, там і псіхолагі, і бацькі, і якраз такі вось наконт таго, ці трэніраваць да такой аўтаномнасці. І сапраўды, калі ты казала, што дзеці спяць, я адразу падумала пра гэта. Дык, можа быць, не тое, што яны спяць, а проста бацькі не прыходзяць, ці дзеці неяк так вось вучацца праз адсутнасць гэтай падтрымкі засынаць і спаць далей самі. І гэта тады ўжо іншая справа, іншая размова, і пра гэта цікава было б паразмаўляць з псіхолагамі дзіцячымі, я думаю. Вось, да, я таксама да сих пор не зусім разумею до канца, у чым жа прычына гэтага феномена, што у іх дзеці, амаль ва ўсіх спяць лепш, чым нашы дзеці. І можа быць, што проста натрэніраваныя засынаць самастойна. Неяк жа ўсе вырастаюць. Траўміраванымі ці не, мы не ведаем, але неяк вырастаюць. І яшчэ даволі простае такое стаўленне да новага кармлення. То есть хочаш кармі, хочаш не кармі. Ёсць, канешне, агульная рэкамендацыя, што нічога лепш за гэта не прыдумана яшчэ. Але ж многія мамы вырашаюць, што не, гэта надта цяжка, гэта надта цябе прывязвае да дзіцяці, ты ўвогуле не належыш сябе, толькі за твоё дзіцяці, цябе ўвесь час залежыць. І я лічу, што многія як бы вырашаюць не ісці па гэтым шляхе, а адмовіцца. І можа быць, з-за гэтага дзеці таксама лепш спяць, бо
ўсё ж такі больш каларыйныя гэтай сумесі, да, і як бы напіўся і спі сабе там 4-5 гадзін без перапынкаў. Вось. А мой вопыт паказвае, да, што я тут калі са сваім грудным кармленнем, то тут трэба вельмі часта прыкладаць першы год. І ну як бы не так добра дзеці спяць, калі гэта грудное кармленне. Так, сапраўды такія розніцы ў падыходах і мне то, што ты кажаш пра Англію, таксама нагадвае нечым і французскія падыходы таксама. Але гэта тэма для нейкай іншай размовы. І я хацела цябе запытацца напрыканцы гэтай размовы, якая насамрэч частка нашай размовы, але другая частка пра стаматологію, яна выйдзе ў нейкі іншы дзень. Можа быць, ты хацела б дадаць нешта яшчэ пра бацькоўства, пра ролю мамы, ці нейкае пажаданне можна зрабіць напрыканцы пажаданне іншым мамам і татам, якія будуць нас слухаць. Напэўна, заўжды звяртайцеся па дапамогу. Вось, таму што калі вы мама ў рэсурсе, калі вы адпачыўшы, ніхто вас не заменіць. Вы самая лепшая мама для свайго дзіцяці. Так, напаўняцца рэсурсам, трэба знайсці нешта, што вас напаўняе. Кагосьці, можа быць, нават там ранні выхад на працу, да? Там некалькі месяцаў дзіцяці, яны ўжо пераключаюцца за дзень на нейкі іншы від працы, ім ужо лягчэй аддаваць сябе нейкую іншую частку сябе, да? Непрафесійную. А калі гэта 24/7, то можа быць не для ўсіх, але для кагосьці гэта як бы можа надта зацягваць. То есть трэба заўжды шукаць нейкі сэнс, нейкі асабісты сэнс, да? Не аддаваць сабе поўнасцю дзіцёнку, бо нешта такое павінна быць у кожнай жанчыны. Можа быць нейкае хобі, можа быць нейкая праца, нейкі час, дзе вы маеце мэту і можаце займацца нечым, што вас напаўняе, а не толькі як бы займацца мацярынствам увесь час. Ну, канешне, калі яно вам нармальна падабаецца быць мамай, то гэта ўвогуле добра, да, што можна рэалізоўвацца сабе на 100%. А вось такое пытанне, што напаўняе цябе і што ў цябе такія рэсурсныя, чым ты напаўняеш свой рэсурс? Ну, па-першае, стаматалогія мяне напаўняе. У мяне ёсць нейкія мэты, да, на маім прафесійным шляху, куды мне ісці далей. Як бы я там паступіла на яшчэ адзін курс, буду вучыцца далей. І мне здаецца, што гэта пераключэнне на нешта зусім іншае, яно мне, як бы мой мозг, ён трошкі адпускае вось дзяцей, сям'ю, займаецца нейкім там вырашэннем прафесійных задач. І пасля гэтага яму прасцей вярнуцца зноў на мацярынства, напрыклад. І ведаць, што як бы маё жыццё не пастаўлена на паўзу, што яно не спынілася, што я ўсё ж такі прадаўжаю свой асабісты шлях, веданне таго, што я самастойны чалавек. Я думаю, што вось гэта. Ну і потым, канешне, творчасць нейкая таксама. Творчасць, мастацтва у розных выглядах. Гэта можа быць тэатр, гэта можа быць маляванне, там музыка, да. Ну, розныя аспекты мастацтва, нават там праглядаць нейкія праекты на Пінтарэсце і потым нешта такое самой зрабіць, да? Нейкія свае ідэі зрабіць рэальнымі. Ну, вось, мне здаецца, у кожнага чалавека, нават калі ты не абавязкова, калі ты маеш дзяцей ці не, але я думаю, што мастацтва яно дапамагае нам, як бы вось гэта творчасць, гэта частка чалавека, крэатыўнасць яго павінна быць. Каб мы маглі потым займацца нейкімі такімі паўсядзённымі
справамі сваімі. І крэатыўнасць як бы у тым, каб дачыняць да мастацтва, каб глядзець на нейкія творы, да, ці спажываць іх і рабіць самому таксама. Да, і глядзець і рабіць, да, і зрабіць самому, да. Дзякуй табе вялікі за такую натхняльную размову. Вось хотела сказаць, па два бакі ла-маншу. Матчына мова. Матама.